Наші чыноўнікі вельмі любяць атрымліваць еўрапейскія грошы. Нават прочпу грамадскіх арганізацый пад гэта стварылі. І справаздачы пісаць навучыліся. Вышэйшую адукацыю ўсё ж маюць. Але Еўропу ўсё адно не любяць. Сказаць, што Еўропу яны не любяць агулам, было б неправдай. Чыноўнікі любяць еўрапейскія аўты, тавары, грошы, а таксама ездзіць у Еўропу. Это пацвярджае кіраўніцу аддзелу спорту і турызму Шаркаўшчынскага райвыканкаму Наталья Арышкова. Никто никогда не говорил, что мы не любим Европу, потому что я отвечаю за международное сотрудничество. У нас есть обмен с Латвией, Литвой, Россией, в данном случае Россией. И мы прекрасно себя чувствуем, обмениваемся опытом, ездим друг к другу не только администрация, но и школы. Тое, што чыноўнікі выдатна пачуваюцца, нават шаркаўшчынскаму каню зразумела. А вось еўрапейскай дэмакратыі яны не любяць. А што без свабоды эканоміка і прадпрымальніцтва не развіваюцца, не разумеюць. Гэта як свіння з вядомай байкі, што подрывала карані дубу. В нем проку мало вижу я. Хоть век его-нибудь ничуть не пожалею. Лишь были б желуди, ведь я от них жирею. На праўладным мітынгу прадпрымальніку Вадзіму Рылаву, які меў іншы пункт погляду на сітуацыю ў краіне, не далі выказацца. Эти люди не имеют своего мнения и выполняют приказ сверху. Они не являются носителями индивидуального начала, не являются личностями. Как они себя называют ебатьками? І гэта не пустыя словы, акуратак у тэлевізары. Вы ебатька? Я батька. Гэта ж якім ебачкам трэба быць, каб так пра сябе гаварыць, да яшчэ і ганарыцца такім званнем. То же самое, как и Лукашенко. Почему он не может выступить перед оппозицией? Давайте соберемся, проведем нормальный диалог, согласитесь. Диалога реально как такового нету. А навошта нам дыялог? Лепш ваналог. Вось і слухаем яго ўжо амаль 27 гадоў. Што да заходніх грошай, то знікаюць яны тут бясследна. Для шаркаўчанаў бясследна. Ды і не толькі заходнія. На гэтую пляцоўку, кажуць, грошы даваў банк развіцця. Зніклі не толькі грошы, але і былы кіраўнік банку. Аўра нейкая нядобрая ў Шаркаўшчыны. Ці ўсё ж начальства? Калісьці тут дети разбили вокны, шкло. До сих пор, прошло сколько уже часу, вокны так и не застяклили. То есть можно побачить, что яны заставлены некими шкафами, ці дзвярами, непонятно чым. Спартыўная пляцоўка ў іншым месцы таксама мае не зусім самавіты выгляд. Цяпер і радуюцца хіба толькі сабакі, для якіх тут сапраўднае раздолле. Тут, как мы видим, волейбольная площадка, футбольная, натянули сетки. Все красиво, все хорошо. Но наши жильцы недолго радовались, потому что после того, как сделали красивую картинку для местной газеты, фотографировали, буквально через несколько недель сетку убрали, все поснимали. Паздымалі і паздымалі. У сэнсе для прэсы паздымалі, а потым сетку знялі. А то ўкрадзе хто ці парве. Тут не толькі сетку, усё неўзабаве Шаркаўшчыны павыносяць. Шаркаўшчыны перанеслі амаль усе ўстановы, такія як вынкамат, пошту, падаткавую. Засталіся толькі міліцыя і райвыканкам. А куды ж дзець столькі чыноўнікаў? На вытворчасць яны ж не пойдуць. Можа, нарэшце ў 2021 годзе гэта пытанне вырашыцца. Вельмі хочацца ў гэта верыць. Зміцер Лупач, Белсат.